Гэтае кола сімвалізуе дыялог культур. Тут вобраз беларускі, украінца, армянкі, паляка, цыганкі, рускай прыгажуні і яўрэя. Ужо чацвёрты раз Маларыта гасціна прыймае майстроў усёй вобласці. Закрыццё 14-га пленэра разьбяроў манументальнай скульптуры прымеркавана да фэста суквецці культур. Гэта вельмі цікава, тому што это як бы ёсць пошук новых вобразаў для герояў, для нашых разьбяроў. Разьбяры гэта больш-менш уже адна каманда. Незвычайнасць пленэра ў тым, што кожны раз мы выбіраем новую тэму, але тэму вельмі цікавую. 5 дзён майстры з Кобрынскага, Столінскага, Баранавіцкага, Драгічынскага і Брэсцкага раёнаў працавалі над скульптурамі. Образ цыганкі стварыў разьбар з Гродна. Выпаўнены фігуры ў розных стылях. Мастак са Століншчыны Іван Супрунчык працуе заўсёды толькі адным інструментам. Упэўнены, каб стаць майстрам справы, вучыцца трэба ўсё жыццё. Всю жизнь треба трудиться над этим. Нема такого, чтобы ты все сказал. Например, секции можно и научить любого, но мыслить нельзя научить мыслить. Александр Лазерка стварыў скульптуру пад назвай «Яўрэй». Выбар нацыянальнасці для разьбяра не выпадковы. Для яго гэта асаблівы народ. Все мое детство прошло, у меня друзья были евреи, я с ними рос. И до сих пор говорю спасибо, то, что они как-то показали, что такое культура. Арганізатары мараць правесці пленэры ў кожным раённым цэнтры Брэсцкай вобласці. На чарзе Пінскі раён. Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст».